Вы з намі, а гэта значыць імкненне да ведаў ваша якасць. 5 аматараў роднай мовы, якія да таго ж цікавяцца гісторыяй і культурай сваёй краіны, сёння ў нашай студыі. Але па чарзе ўзяць удзел у вялікай гульні давядзецца толькі 3 з іх. Хто гэта будзе, хутка стане вядома. Знаёмімся. Прывітанне, паважаныя сябры, мяне зваць Максім. Мы прыехалі з населенага пункта Брагін, народны аматарскі калектыў «Белыя росы». Гэта моя каманда Святлана, Андрэй, Кацярына і Максім. Нам вельмі прыемна прынимаць удзел у телеперадачы «Веды ў Кубе». На пытанні па мове, культуры, гісторыі Беларусі удзельнікі адказваюць у тэлеграм-канале Віктарыны. Першы, хто адказвае правільна, атрымлівае 10 балаў. 3 гульцоў з найбольшай колькасцю балаў возьмуць удзел у вялікай гульні. Лепшы з фіналістаў атрымае падарунак. Па-руску арбуз, па-беларуску падбярыце антонім да слова «далёка». Ці праўда, што багун можна знайсці ў балоце? Год пачатку Вялікай айчыннай вайны гэта які абласны цэнтр Беларусі стаіць на рацэ Нёман? Адкажыце так ці не. 1 студзеня 1919 года была абвешчана БССР. Як называецца палачка з тлушчавага рэчыва з кнутам у сярэдзіне, якая служыць для асвятлення? Згадайце імя пісьменніка чорнага. Якой парой года беларусы вадзілі казу па хатах? У выпадку, калі колькасць балаў у гульцоў аднолькавая, ім прапануецца дадатковае пытанне. Дрэвы, кусты, кветкі, усё гэта тры удзельнікі з найбольшай колькасцю набраных балаў у залежнасці ад рэйтынгу выбіраюць тэму, чарговасць і рыхтуюцца да вялікай гульні. Мяне зовут Максим, я набраў 30 балаў, я выбіраю катэгорыю гісторыя, буду гуляць трэці. Мяне зваць Андрэй, я заняў 2-е месца ў папярэдняй гульне. Выбираю категорию «Мова», гулять буду первым. Меня зовут Светлана, я заняла 3-е место. Мне засталась категория «Культура», гулять буду другой. Мы пазнаёміліся з фіналістамі. Першы з іх, а менавіта Андрэй, накіроўваецца на пляцоўку вялікай гульні. Ну а астатнія застаюцца за сталом, правяраць свае веды,
сачыць за гульнёй і даваць карысныя парады, калі ў іх будзе патрэба. Бо дапамога каманды – гэта дазволеная падказка фіналістам. Андрей, я рада вітаць вас на вялікай пляцоўцы. Я таксама рад. Андрей, скажыце, колькі гадоў вы ўжо спяваеце? Я спяваю з самага маленства. Ось хітра адказаў, ніхто не даведаецца, колькі вам гадоў. Мне 27 гадоў. А колькі вам гадоў было, калі вы сталі кіраваць сваім першым творчым калектывам? Мне было 20 гадоў, я скончыў каледж мастацтваў Сакалоўскага і прыйшоў работаць у Брагінскі раённы дом культуры і стаў кіраўніком галасоў Дубравы. У гэтым калектыве хорошыя спецыялісты, якія мне дапамагалі, мне лёгка было работаць. Зразумела. А зараз вы яшчэ кіруеце і белымі росамі. Таксама. І ў 2017 годзе мы на базе раённага дома культуры под маім руководством создали калектыў. Ну, добра. Гуляем? Гуляем. Ваша катэгорыя мова. Першае пытанне такое. Які з прапанаваных назоўнікаў жаночага роду? Іканапіс, лотаць і мазоль. Иконопис – это иконописец, который, наверное, иконописный. Так. Гэта працэс напісання, працэс стварэння ікон. Я выберу третий вариант ответа. Вы думаеце, што мазоль гэта назоўнік жаночага роду, так? А лотаць якога? Але лотаць тоже, наверное, жаночага. А іканапіс? Не, іканапіс точно не жаночага рода. То няхай будзе Б. Лотаць. Лотаць. Зразумела. Дзякуй, я прыняла ваш адказ. Гэта ў рускай мове іканапіс жэмскага рода, а ў беларускай іканапіс мужчынскага роду. Вы правільна сказалі. А вось мазоль у беларускай мове мужчынскага роду таксама, як і іканапіс. Вы правільна адказалі. Лотаць назоўнік жаночага роду. Вельмі прыемна. Прыемна атрымаць першую перамогу. Ну да. Андрей, ідзем далей. Як правільна перакласці на беларускую мову словазлучэнне «шуціць над сабой»? Варыянты. Жартаваць сабой, жартаваць над сабой ці жартаваць з сябе. Жартаваць сябе, жартаваць сабой. Я думаю, что будзе жартаваць над сабой. Нічога не памяняецца, толькі перакладзём адно слова. Жартаваць. Яшчэ адзін варыянт ответа есть. Ну. Які? Ось схіляецеся вы да чаго? Схиляюсь я, наверное, более до третьего варианта все-таки. Жартаваць з сябе. Першая. Няхай будзе першая. Жартаваць з сабой. Да. Я прымаю ваш варыянт. Андрей, вы правильно зрабілі, што адразу адкінулі жартаваць над сабой. Разглядалі два варыянты: жартаваць з сабой і жартаваць з сябе. І ў выніку чамусьці адкінулі правільны варыянт. Жартаваць з сабой – гэта памылковы варыянт. Правільны адказ – жартаваць з сябе. Гэта асаблівасці беларускага кіравання. Беларусы дзякуюць каму? Суседу. Смяюцца і жартуюць з каго? З сябе. Ну, нічого. Нічога. І мы пераходзім да трэцяга пытання. Знайдзіце сярод прапанаваных адпаведнік да фразеалагізма з рускай мовы правіць бал. Вымаць душу, весці рэй ці даваць перцу з імберцам. Ну, можа, гэта які-то кіраваць чымсьці. Я думаю, што варыянт Б
болей падходзіць правіць балу. Але трэцяе я Даваць перцу не з разумею. імберцам. Не разумееце? Даваць перцу З імберцам. з імберцам. Імберец – гэта імбірь, А. так? Ну, правіць бал, я думаю, што гэта весці рэй. Быць, мабыць, галоўным якім. Мой адказ – Б. Весці рэй. Б – весці рэй. Моцна сварыцца на каго-небудзь, пагражаць расправай – гэта вось якраз даваць перцу з імберцам. Мучыць каго-небудзь – гэта вымаць душу. Ну, а правіць бал, іграць першую скрыпку – весці рэй. Вы правільна адказалі. Вы малайчына, Андрэй. Дарэчы, асобна гэтае слова «рэй» у беларускай мове не ўжываецца, але шырока вядомы выраз «весці рэй», які азначае кіраваць, быць наперадзе. Дзякуй вам за вашы веды. Андрэй, вы адказалі на 3 пытанні. У вас 2 станоўчыя адказы. Гэта добра. Ну, засталося ўсяго 3. І, дарэчы, ёсць дапамога каманды. Якой часцінай мовы з'яўляецца слова «па-добраму»? Прыметнік, займеннік ці прыслоўе? Гаворыць як? Па-добраму. Ну вось, пытанне паставілі. Як? Па-добраму. Якая часціна мовы адказвае на пытанне «як»? Згадвайце школьныя гады. Ну, займеннік. Займеннік – это заменівае што? Замяняе, так. Займеннік замяняе. Я думаю, што гэта 3-й варыянт. А які 3-й варыянт? Прыслоўе. Так вам здаецца. Адказ прыслоўе на думку Андрэя. І гэта прыслоўе. Вы правільна адказалі. Наступнае пытанне. Што з прапанаваных слоў не з'яўляецца назвай кветак? Без, трыцікалі ці канюшына? Я думаю, што возьму падсказку сваёй каманды. Добра, зараз мы да іх звернемся. Белыя росы, мы вас вітаем. Вы гатовы падказаць Андрэю? Да. Пишите ответ Б. Андрей, ну вось мы атрымалі падказку. Не кветка, гэта трыцікалі. Шкада, што яны нам не могуць расказаць, што такое трыцікалі. Як зробіце вы? Ну, давайте я зараз з калектывам соглашуся, што Б. Ну, без вы правільна вызначылі. Гэта кветка, вядома. Пахне прыемна. Засталася канюшына і трыцікаля. Я скасіў канюшыну. Клевер па-руску. Гэта кветка. А вось трыцікалі – гэта збожжавая культура. Вы адказалі правільна. Дарэчы, трыцікалі – гэта адносна новая збожжавая культура. Яна з'явілася ў 19 стагоддзі. Гэта гібрид пшаніцы і жыта. Ну што ж, 6-е пытанне. У якім з гэтых слоў націск падае на другі склад? Словы я не буду прамаўляць. Так. Ну, прачытайце словы. Дасыта, збажына і выпадак. Вы прамовілі так, як лічыце правільна іх прамовіць, так? Падае на другі. Так, выпадак. Ну, если выпадак говорить гэта слово, то на першы склад. Так. Збажына, такога слова, наверное, няма. А якое ёсць? Можа, збажына, гэта тут будзе на 3-й склад. І мой варыянт ответу будзе А. Дасыта. Дасыта.
тут на другі склад падае націск. Дасыта. Дасыта. А на Брагіншчыне кормяць дасыта ці дасыта? Наеўся дасыта. Але можна сказаць і дасыта. Можна сказаць, як хочаш, а правільна А як? правільна будзе дасыта. Ну, добра, Андрэй. Гэта канчатковы адказ. Да. Не перадумаеце. Не, Падказкі каманды ўжо няма. Дасыта. дасыта, да. І гэта правільны адказ. Малайчына. Круто. Так вы добрую суму сабралі. У вас 50 балаў. Вам дастаткова, ці вы хочаце прымножыць гэтую суму? Вы можаце усе свае балы, вось гэтыя 50, ці пэўную іх частку паставіць на кон. Я вам задам одно пытанне, без варыянтаў адказаў. Хочаце пагуляць? Ну, тут такая интуиция уже говорит, что, наверное, оставим як ёсць. Ну што ж, дзякуй вам вялікі, вы малайчына, цудоўна гулялі, цудоўна адказвалі. Дзякуй, Дякую поспехаў. вялікі вам. Святлана, мне вельмі прыемна вас бачыць на вялікай пляцоўцы. Скажыце, калі ласка, дзе вы нарадзіліся? Я народилась в Казахстане. Добра, а як жа трапілі ў Беларусь? Мои батьки поехали на Целину, Казахстан. Ну и там остались працаваць. І вы там нарадзіліся, Там я народилась, а потым як было? а потым я приехала в пачатку 80-х годов в Беларусь. Гэта была мечта моего бацькі. Вы вучыцца сюды Да, прыехалі? я приехала сюды вучыцца. І потым па накіраванні трапілі на Брагіншчыну. На Брагіншчыну, да. Цікавая гісторыя. Святлана, яшчэ адзін момант хочу спытаць. Вось у вас калектыў «Белыя росы». Вы адзіная жанчына. Як вам працуецца ў мужчынскім творчым калектыве? Вельмі добра, легко. Добра. Дзякуй вам за адказы. Ну і ваша катэгорыя «Культура». Культура. Пачынаем гульню. Як называлася жаночае ўпрыгажэнне ў выглядзе сярпка месяца, якое было папулярна сярод славянак у 10-12 стагоддзях? Вы бачыце варыянты: лунніца, калаўрат ці зараніца. Ну, я думаю, зараніца, калаўрат. Если гэта месячка, может быть, луніца. Не калаўрат. Не. Не. Что-то так вот нет, не калаўрат, мне кажется. Можа, дапамогу каманды? Ці яшчэ рана? Еще рано, может быть. А першая думка якая была? Зараніца, Зараніца. А другая? луніца. Лунніца. А які выбіраеце варыянт? Ну, давайте зараніца, наверное. Зараніца. Больше ведаю, слово больше на слух. Зараніца. Ці лунніца? У выглядзе месячка. Все, першы адказ А. Так то ж я блытала вас. Усё ж таки А ці В? Ну, давайте зараніца все. Зараніца. Да. Святлана, калаўрат вы адразу адкінулі і правільна зрабілі, таму што гэта не жаночы, а мужчынскі абярэг. Зараніца і лунніца. Ёсць такія абярэгі, яны жаночыя. Але вось у выглядзе сярпка месячка прыгажэнне называется лунница. Вы неправильно отказали. Надо всегда думать. Первый отказ всегда правильный. Святлана, наступное пытанне. На Мядзельшчыне праваслаўныя і сёння кажуць, калі польскія каляды трашчаць, дык нашы пішчаць, мычаць ці плюшчаць. Пищать, явно нет. Мычать. Так, значит, Мядельщина. Ага, коляды, холодно там. Если методом исключения мычать, то точно не мычать. Пищать. Что не пищать? Чаму пішчаць тыя каляды, так? Чаму яны пішчаць? Плюшчать. Да, оттепель, наверное, вот обычно у нас.
И плюшчаць, наверное, плюшчаць. Плюшчаць? Вы так упэўнена зараз, хоць і сказалі гэтае слово напэўна, аднак упэўнена. Ведаеце, мне няма чаго дадаць, гэта правільны адказ. Святлана Малайчына, наступнае пытанне. Як называлася сялянскае верхняе мужчынскае і жаночае адзенне беларусаў, рускіх і украінцаў, якое было папулярна ад перыяду сярэднявечча да 20-го стагоддзя? Світка, пасталы ці кунтуш? Я думаю, что это свитка. Свитка, я знаю, что и в украинском мове є свитка. Есть у Гоголя. Зараз, да, красная свитка, червоная свитка. Так. Вот поэтому я так склоняюсь больше. А кунтуш, што гэта, не ведаеце? Нет, кунтуш не ведаю. Мой отказ свитка. Давайте разбирацца ў гэтым. Пасталы – гэта абутак. Гэта мяккі скураны абутак. Гэта не верхняе адзенне. Кунтуш і світка – гэта прадметы вопраткі. Але кунтуш – гэта такое адзенне з проразямі ў рукавах. І наўрад каб сяляне насілі яго. А вось світка доўгі час была вельмі папулярна. І вы правільна адказалі. Малайчына Святлана. Наступнае пытанне. Перад вамі з'явіцца карціна. Разгледзьце яе. Якой гістарычнай з'яве перыяду Вялікай Айчыннай вайны прысвечана гэтая карціна знакамітага беларускага мастака Міхаіла Савіцкага? Прарыў блакады полацка-лепельскай партызанскай зоны, Віцебскія вароты ці вываз астарбайтараў? Да, ну, третий вариант я сразу убираю. А чаму? Потому что вывоз астарбайтеров – это угон. В Германию вывозили людей. Это... Так, был прорыв блокады, тоже не навряд ли. Давайте вариант Б. Витебские ворота. Віцебскія вароты, на вашу думку? Да. Ну, добра, я прымаю адказ. Гэтая карціна Міхаіла Савіцкага прысвечана Віцебскім або Суражскім варотам. Разрыву лініі фронта шырынёй у 40 кіламетраў, які існаваў з лютага па верасень 1942 года. Святлана, вы Малайчына. Вы правільна адказалі? Усяго 2 пытанні засталіся. І у вас ёсць падказка каманды, памятаеце? Памятаю. Назовіце сапраўднае прозвішча грамадскага дзеяча, паэткі, пісьменніцы, цёткі. Луцевіч, Пашкевіч ці Міцкевіч? Я сразу назову. Калі ласка. Алаиза Пашкевич. Алаиза Пашкевич. Вы памятаеце гэта са школы? С университета. Я пользовалась ее поэзией, некоторые верши ее читала. Алаиза Пашкевич. Да. Ну, няма чаго дадаць. Я адразу кажу, гэта правільны адказ. Вы Малайчына. Ну і засталося 6-е пытанне. У вас яшчэ і падтрымка каманды ёсць. Трэба яна будзе ці не спатрэбіцца, пакуль не ведаю. Як называўся вакальна-інструментальны ансамбль пад кіраўніцтвам Уладзіміра Мулявіна да таго, як гэты калектыў стаў песнярамі? Лаўрэны, Міколы ці Лявоны? В. Лявоны. І зноў вы так упэўнена адказваеце, вы гэта ведаеце? Ну, что-то такое помнится. Я еще попрошу своих коллег. Гэта ваша права. Прошу дапамогу. Шановная команда, будьте, калі ласка, уважлівы. Святлана просіць вашай дапамогі. Подожди. В. Святлана,
Што мы атрымалі? Мы атрымалі вельмі хуткі адказ каманды. Усе адзінадушна выбралі лявоны. Гэтак жа, як і вы. Да. Вы ўпэўнены, што яны вам падказваюць правільна і вы падумалі правільна? Упэўнены? Упэўнена. Упэўнена. Так, лявоны бяром. Лявон. Ансамбль пад кіраўніцтвам Уладзіміра Мулявіна да таго, як ён стаў называцца песнярамі, называўся лявоны. Гэта правільны адказ. Дзякуй камандзе. Святлана, у вас гэтак жа, як і ў Андрэя, 50 балаў. Ён не рызыкаваў. Ён вырашыў свае балы пакінуць. А як зробіце вы? Што я вам прапаную? Паставіць на кон пэўную колькасць балаў, ці ўсе свае 50 балаў. Я вам задам пытанне з гісторыі, без варыянтаў адказаў. Адказваеце на гэтае пытанне? Мы прыплюсуем тую колькасць балаў, якую вы паставіце да вашай асноўнай сумы. Ну, давайте рискнем. Рызыкнём. Рискнем. На ўсю суму? На всю сумму. 50 балаў? Да. Увага! Як называлася месца, дзе ў старажытныя часы нашы продкі, што былі язычнікамі, прыносілі ахвяры сваім багам? Ну, давайте, может быть, капище. Гэта неверагодна, вы правільна адказалі. Малайчынка, у вас 100 балаў, Святлана. Віншую, ну папляскайце ў далоні сабе. Малайчына. Святлана, вы малайчына, у вас 100 балаў. Я вам дзякую за гэтую гульню. Дзякуй вам таксама. Мне было вельмі прыемна. Максим, усміхніцеся, па-першае. У вас непростая катэгорыя, гісторыя, аднак вы самі яе выбралі і выбралі гуляць трэцім. Цудоўна. Максим, колькі гадоў вы супрацоўнічаеце з белымі росамі? 4 гады. Ну вы ж не спяваеце разам. А што вы робіце? Вся тэхнічная работа на мне. Я тэхнічная паддержка групы «Белые росы». А па адукацыі вы хто? Мастак. Вы мастак, цудоўна. Максим, чаму гісторыя, чаму менавіта гэтая катэгорыя, не мова і не культура? Захацелася праверыць свае веды па гісторыі. Цудоўна. Першае пытанне для вас. Самы старажытны перыяд у гісторыі чалавецтва – каменны век. А які камень найбольш часта выкарыстоўвалі старажытныя людзі? Крэмень, мармур ці граніт? Мармур – крохкий материал. Так. Гранит точно нет. Хотя я удивлюсь, если буду неправ, но гранит нет. Мрамор это сразу отпадает. Гранит тоже. Легко так ответить из-за того, что какие были инструменты у первобытных людей? Кремниевые. В основном кремний находится в реках, в руслах рек. А раньше они с рек их брали и вот так вот отбивали эти камни. И тогда же, отбивая камни, они уловили искру для огня. Ваш адказ А. Крэмень. Отказ А. Вы так падрабязна ўсё расказалі. Я б здзівілася, калі б адказ быў іншым. Крэмень – гэта правільны адказ, малайчына. Да-да, сам себе похлопаю. Они мне не хлопают. Вот же. Максим, другое пытанне адразу. Які сучасны населены пункт быў цэнтрам Рудабельскай партызанскай рэспублікі ў перыяд 1918-1920 гады? Лепель, Бобруйск ці Октябрьскі? Что-то мне подсказывает, что это Бобруйск. А вы не памятаеце з гісторыі такой назвы? Рудабелка. Максим, так можа дапамога каманды? Нет, еще рано для них. А можа потым вы ўсё астатняе ведаць будзеце? Значит, буду жалеть, что не взял помощь команды, поэтому не буду их помощь брать. Лепель, Бобруйск, Октябрьскі. Лепель, я думаю, нет, я думаю, Бобруйск. Бобруйск, на вашу думку. Угу.
Ну што ж, у выніку аб'яднання населеных пунктаў Карпілаўка, Рудня і Рудабелка утварыўся гарадскі пасёлак Октябрьскі. Вы неправільна адказалі. Рудабелка даволі вядомая рэспубліка у 1918-20 годах і нават у гады Вялікай Айчыннай вайны яна не здавала савецкай улады. Максім, нічога, гэта ваш досвед. Наступнае пытанне. Як у перыяд з 9 па 11 стагоддзе называлася месца збору даніны? Мытня, пагост ці кармленне? Кормление, ну, тут, наверное, от слова «кормить». Точно не собирать, а больше давать. А мытня? Мытня. Я не знаю, место, где моются там река, я не знаю, что-нибудь типа такого. Я думаю, что погост остается. Если вариантом откидывания, то остается погост. Найбольш верагодна, на вашу думку? Да. Ну што ж, гэта сапраўды не кармленне. На гэтым месцы, дарэчы, князь не толькі збіраў падаткі, але і вырашаў спрэчкі паміж падуладным насельніцтвам і разбіраў нават судовыя справы. І гэтае месца называлася пагост. Вы правильно адказалі, Максім. Малайчына. Засталіся 3 пытанні, ёсць дапамога каманды. Увага! Якая з беларускіх княгінь праславілася як абаронца праваслаўя у Вялікім княстве Літоўскім у 17 стагоддзі, і пазней яна была далучана да ліку святых праваслаўнай царквы? Ефрасіня Полацкая, Анастасія Слуцкая ці Софія Слуцкая? Ну что ж, я думаю, попробуем таким же вариантом откидывать варианты ответа. Начнем с Ефросинии Полоцкой. Была княгиня, если память не изменяет, она переписывала церковные книги. С защитницей, ну, не связывается она у меня. Но она была в лику святых. Она в лику святых. И жила она точно не в те года. Не в 17 стагоддзе, вы хочете Не в 17 стагоддзе. Анастасия, я такой даже не знаю. Анастасія Слуцкая. Нават мастацкі фільм ёсць Анастасія Слуцкая. София. Так можа дапамога каманды, Максим? Пока что. Нет, Пока что мне их помощь не нужна. Пакуль дапамога не трэба. Потому что они еще могут дать и неправильный ответ. Это Да их ну право. не такого, ну гэта іх права, ну як гэта сябру, які забяспечвае усе тэхнічныя пытанні закрывае. Я ему доверяю. Максим, 3, 2, 1. Выбирайте отказ. Отказ В. София Слуцкая, да. А чему так тихо? Неуверенность. София Слуцкая. Вариант В. Гэта правильный отказ, Максим Малайчына. Княгиня София Слуцкая, не гледзячы на розныя меркаванні аб яе канфесійнай прыналежнасці, аказвала вялікую падтрымку праваслаўнай царкве у Вялікім княстве Літоўскім і пазней была кананізавана ў рангу праведных. Дзякуй вам вялікі за адказ. Ідзем далей? Да. У якім горадзе 1 студзеня 1919 года быў падпісаны маніфест, які абвясціў аб стварэнні БССР? Варыянты: Смоленск, Вялікія Лукі ці Бранск? БССР. Когда появилась БССР, еще не было тех границ, что у нас сейчас есть у Беларуси. Я точно помню, что часть Беларуси западная была еще у Польши. Смоленск часто в истории появляется. На него можно поставить, было бы интуицией, на Смоленск. И есть еще у нас Брянск. Про Великие Луки я вообще не слышал в истории. Брянск я даже не знаю. Возможно, где-то появлялся, но это, наверное, было в
когда война была. Смоленск. Да, Смоленск. Я ставлю на Смоленск. Смоленск ваш адказ. Да. Маніфест часовага рабоча-сялянскага ўрада Беларусі быў абвешчаны сапраўды не ў горадзе Вялікія Лукі і не ў Бранску. Гэта быў Смоленск, які на той час, на той момант лічыўся часткай БССР. Вы правільна адказалі, малайчына. І апошняе пытанне, Максім, і у вас ёсць дапамога каманды. У якім беларускім горадзе знаходзіцца крэпасць, гарнізон якой у час вайны 1812 года працягваў абарону і пратрымаўся да выгнання арміі Наполеона? Бобруйск, Лида, Брест. Сразу подумал Брест, потому что там Брестская крепость, но это Великая Отечественная война. Лида тоже интересный вариант. Лида. Для уверенности воспользуюсь подсказкой команды. Ну, добра, звяртаемся да белых роз. Шановныя удзельнікі каманды «Белыя росы», Максим звяртаецца да вас. Брест вроде, твой Бобруйск. Давайте. Бобруйск, что еще там есть? Может, все-таки Бобруйская крепость. Бобруйская крепость? Которая была. В 1812 году. Ладно, Максим, мы атрымалі вось што. Кожны гулец адказаў Бобруйск. Вариант А. Послушаю совет своих коллег и выберу вариант А. Варыянт А гэта Бобруйск. Бобруйск. Рэшткі гэтай крэпасці да сённяшняга дня захаваліся. І гэта горад Бобруйск. Вы малайчына і каманда цудоўна згуляла. Вялікі дзякуй вам, шановныя. Максим, у вас 50 балаў. Я вам прапаную згуляць, рызыкнуць. Паставьте, калі ласка, усе свае балы ці іх частку на кон. Калі вы гэта зробіце, я вам задам пытанне. Пытанне будзе з катэгорыі мова. Вы мне адкажаце, і у вас будзе 100 балаў. І вы тады са Святланай пераможцы. Я рискну. Ну, добра, 50 балаў Максим ставіць на кон. Патлумачце адным словам сэнс фразеалагізма «даваць перуноў». Человек ленится, бездельничает. Так. Ему устроили взбучку, дали, так сказать, перунов, и он пошел работать. Ругают. Ну, ругаюць гэта па-руску. Ругают по-русски, а по-белоруску сварыцца. Гэта неверагодна, Максим, але ў нас сёння 2 пераможцы, Святлана і вы. Я вас віншую. Малайцы. Гульцы віктарыны атрымалі моцныя ўражанні, но падарункі сёння забіраюць Максим і Святлана. У будаўніцтве важна закласці добры падмурак, у адукацыі назапасіць веды. Народны досвед раіць, стварыце свой падмурак ведаў, бо за багацце іх не купіш.